На телеканале «Беларусь-3» калейдаскоп культурных адметнасцей і заўважных падзей. Вітаю вас! Сёння 25 красавіка. Спынімся на найбольш цікавых імпрэзах і мерапрыемствах гэтай каляндарнай даты. У сталіцы працягваецца фестываль кіно паўночных і балтыйскіх краін «Паўночнае зянне». Слоган сёлетняга фестывалю «Сусвет унутры». Трэці фестываль кіно паўночных і балтыйскіх краін «Паўночнае зянне» – гэта цэлы сусвет унутры кампактнага кінафестывалю. Сёння кінаманы маюць магчымасць убачыць гісторыю цырка, вадывіля ды іншых відовішчаў у дакументальным фільме «Усім відовішчам відовішча» Бенедыкта Эрлінсона. Рэжысёр, вядомы па саркастычнай камедыі пра коняў і людзей, у сваёй рабоце аб'ядноўвае матэрыял працягласцю больш за 100 гадоў. Найярчэйшыя артысты і акрабаты, рызыкоўныя трукі і мядзведзі на роварах – усё гэта знятае на цэлюлоідную стужку, рытмічна і крыху па-сюррэалістычнаму зманціравана ў суцэльнае палатно. Фільм аздоблены спецыяльнымі музычнымі трэкамі. Кіназала кінатэатра «Мір» ператворыцца ў калейдаскоп на гэтым паказе сёння ўвечары. Салісты Дзяржаўнага камернага аркестра Рэспублікі Беларусь гэтым вечарам прадставяць праграму «Тэрмінвокс». У ёй прагучаць творы Глюка, Чайковскага, Гершвіна ў апрацоўцы для «Тэрмінвокса» з аркестрам. «Тэрмінвокс» – непараўнальны, дзіўны электраінструмент, які ўражвае кожнага не толькі вонкавым выглядам і гучаннем, але і самой манерай выканання. На ім граюць, не дакранаючыся рухамі рук у паветры. Спачатку «Тэрмінвокс» гучаў у кіно «Іван Васильевич мяняе прафесію», «Вертыкаль», «Дзень, калі зямля спынілася». Яго выкарыстоўвалі і выкарыстоўваюць дагэтуль такія гурты, як Лед Зеппелін, Бітлз, Рамштайн і многія іншыя. Менавіта адзін з першых такіх інструментаў сёння ўвечары ажыве ў зале Белдзяржфілармоніі, дзякуючы рукам салісткі Алесі Растоўскай. 26 красавіка 1986 года адбылася адна з самых жудасных тэхналагічных катастроф у гісторыі чалавецтва – аварыя на Чарнобыльскай атамнай электрастанцыі. Яна падзяліла гісторыю на «да» і «пасля». У гэты дзень людзі на планеце даведаліся, як можа паводзіць сябе мірны атам. Практычна ўсе краіны Еўропы пацярпелі ад выбуху на 4-м энергаблоку. Заўтра ў эфіры нашага тэлеканала мастацкі фільм, прысвечаны дню чарнобыльскай трагедыі. Капітан другога рангу Аляксей Барсук, адслужыўшы на ядзернай падводнай лодцы, вяртаецца да свайго бацькі ў Беларусь, у радыеактыўную зону, і распачынае няроўную барацьбу з марадзёрамі. Ці змогуць героі перамагчы, даведаецеся, калі паглядзіце баявік «Рэйнджэр з атамнай зоны» заўтра ў 9:35 на тэлеканале «Беларусь-3». Это оружие незаконное. Дуло 40 сантиметров. А меньше 70 не положено. Так держу. На случай обороны. Мне тоже надо. На случай обороны. У дзень чарнобыльскай трагедыі тэлеканал «Беларусь-3» паказвае дакументальны фільм «Кіно і час. Катастрофа на Чарнобыльскай АЭС». Глядзіце заўтра ў 12:55. Первая реакция советского руководства на аварию на Чернобыльской атомной электростанции, она была только 28 апреля. Это понедельник был, когда вот Совет министров решил создать, так сказать, свою рабочую группу вот с тем, чтобы разобраться в ситуации. Усіх аматараў вядомай франшызы Джорджа Лукаса запрашаем на інтэрактыўную выставу, зладжаную па матывах любімай многімі кінаэпапеі. Наведвальнікі змогуць апынуцца ў фантастычным свеце супрацьстаяння дабра і зла, узяць удзел у касмічных бойках, убачыць жывых герояў культавай сагі і атрымаць памятны сертыфікат унікальнай для Беларусі акадэміі джедаяў.
Вярніцеся ў маленства разам са сваімі дзецьмі і наведайце выставу ў Мінску. Ну а тыя, хто накіроўваецца ў Італію, могуць наведаць вілу, дзе па пэўных меркаваннях памёр рымскі імператар Актавіян Аўгуст. Італьянскія археолагі часткова вызвалілі калоны, фрэскі, мазаікі ад пластоў лавы і попелу Везувія, якімі будынак накрыла больш за 1500 гадоў таму. Фрэскі марскіх жыхарак Нерэід і старажытнагрэчаскага бога Трытона упрыгожваюць купал даху гэтай вілы. На ёй заснавальнік Рымскай імперыі Актавіян Аўгуст спыніўся перадыхнуць па дарозе ў Рым і тут сустрэў сваю смерць. Як кажуць гісторыкі, перад смерцю імператар спытаў, ці добра я сыграў камедыю жыцця. Потым гэтай фразай акцёры пантамімы завяршалі свае выступленні. Актавіян стаў кіраўніком у вельмі юным узросце. Ва ўзросце 72 гадоў ён быў ужо вельмі стомленым. У 472 годзе нашай эры лава і попел вулкана Везувій накрылі гэтую вілу. Знайшлі будынак фермеры ў 30-х гадах мінулага стагоддзя, аднак раскопкі стартавалі толькі ў 2002 годзе. Пасля працяглай працы перад археолагамі паўсталі калоны, фрэскі і мазаіка вялізнага будынка. Акрамя таго, былі знойдзены статуі, гліняныя вазы і амфары для віна. Навукоўцы кажуць, што на працягу стагоддзяў вілу засялялі і перабудоўвалі некалькі разоў. Ёсць сведчанне таго, што віла была заселеная ў старажытныя часы. Мы выявілі статуі перыяду Актавіяна, гліняныя вазы, вялікія ёмістасці, у якіх захоўвалі віно. Нарэшце мы знайшлі больш старую частку сцяны. Акрамя таго, археолагі мяркуюць, што віла можа быць нашмат большай, чым меркавалася. Пакуль адкапана крыху больш за 2000 квадратных метраў, аднак рэальная яе плошча можа дасягнуць 20 000 метраў. У Віцебску працуе доўгатэрміновая выстава «Віцебск. Партрэт на фоне часу», прысвечаная 1040-й гадавіне з дня заснавання горада. Выставу ладзіць абласны краязнаўчы музей. У экспазіцыі прадстаўлена каля 200 здымкаў Віцебска другой паловы 19-го, пачатку 21-го стагоддзя, а таксама калекцыя фотоапаратаў. Гэта каштоўнейшы матэрыял па гісторыі горада і унікальныя самі па сабе здымкі з фондаў музея. Яны адлюстроўваюць зменлівую архітэктуру Віцебска, знакавыя будынкі, вуліцы, храмы. Многія з помнікаў архітэктуры ўжо немагчыма вярнуць, і толькі старыя здымкі даюць магчымасць аднавіць, хоць віртуальна, горад розных перыядаў. Раім завітаць у гарадскую ратушу Віцебска ў гэтыя дні. Вандроўкі ў мінулае – гэта адукацыйны дабрачынны праект, прысвечаны пешым падарожжам па сталіцы Беларусі. Сёння кожны жадаючы можа выбраць адну з тэматычных экскурсій на свой густ. Мінскія некропалі, вайсковыя могілкі, шэпт старых валуноў, зігзаг мінскай мінушчыны, легенды і гісторыі старога Мінску. Дзякуючы гэтым вандроўкам мы даведаемся шмат фактаў, цікавостак, гарадскіх гісторый, смешных і кур'ёзных выпадкаў. Асабліва адважных чакаюць сустрэчы з прывідамі, знаёмства з некропалямі, сталічнымі легендамі і паданнямі. Экскурсіі такога кшталту ладзяцца па ўсім свеце. Цяпер магчымасць вярнуцца ў мінулае ёсць у кожнага з вас. Цягам тыдня ў Баранавічах будзе праходзіць 7-й міжнародны фестываль маладзёжных аматарскіх тэатраў «Паралельныя сусветы». Удзел у фэсце возьмуць 17 калектываў з 5 краін-удзельніцаў – Беларусі, Расіі, Украіны, Германіі і іншых. Сёння ўсіх тэатралаў чакаюць наступныя пастаноўкі. Драма «Былі людзі» па аповесці Васіля Быкава-Сотнікаў, прытча Жоржа Амаду «Гісторыя аднаго кахання», «Я, ты, яна» трагікамедыя Эдварда Олбі. Апроч паказу спектакляў будзе арганізавана і семінарская праграма, на якую прыедуць рэжысёры, акцёры з іншых гарадоў і краінаў свету. Экспазіцыя Бабруйскага мастацкага музея прадстаўляе сабой рэтраспекцыю твораў мастакоў, чые жыццё і творчасць звязаны з горадам і ахоплівае перыяд ад канца 20-го да пачатку 21-го стагоддзяў. Выставу аднавілі і дапоўнілі лепшымі работамі ўдзельнікаў міжнародных пленэраў па кераміцы «Арт Жыжаль». На дадзены момант экспазіцыя налічвае 203 творы – жывапіс, графіка, кераміка, дэкаратыўна-прыкладное мастацтва.
У сталіцы ладзіцца 6-й адукацыйна-мастацкі фестываль «Артис Лібераліс». На некалькі тыдняў прастора галерэі пераўтварылася ў адкрыты універсітэт вольных навук і мастацтваў. Менавіта так перакладаецца назва фэсту з латыні. Сёлета наведвальнікаў чакаюць больш за 40 падзей, выстава Сергея Шабохіна, публічныя лекцыі вынаходнікаў і экспертаў з Беларусі і іншых краін Еўропы, дыскусіі на актуальныя тэмы, майстар-класы, прэзентацыі, канцэрты эксперыментальнай музыкі і тэматычныя кінапаказы з абмеркаваннямі. У 2017-м спаўняецца 100 гадоў кастрычніцкай рэвалюцыі, якая радыкальна змяніла ход гісторыі і карту свету. З гэтай нагоды тэма фестывалю «Эпоха рэвалюцый». Ён доўжыцца да канца красавіка. Сёння ўвечары жадаючыя могуць паслухаць лекцыю «Чаму важна пашыраць грамадскі здабытак і падтрымліваць агульнае». У Мінску адбылося ўшанаванне мецэнатаў культуры Беларусі. Пра важнасць мецэнацтва для падтрымкі і развіцця айчыннай культуры, пра ўзаемнае ўзбагачэнне дзвюх такіх розных сфер, як бізнес і культура, пра перспектывы з'яўлення інстытута мецэнацтва на Беларусі намеснік міністра культуры Ірына Дрыга. Дзень добры, Ірына Владзіміровна. Падвяла вынікі рэспубліканская акцыя «Мецэнат культуры Беларусі». Залішне гаварыць пра ўнёсак мецэнацтва ў падтрымку айчыннай культурнай сферы. Як лічыце, ці ўзбагачае ў сваю чаргу культура сваіх мецэнатаў? Мне здаецца, што ўзбагачае, бо мецэнаты, якіх мы ўзнагароджваем, яны ўдзельнічаюць у нашай акцыі з гонарам, гавораць аб гэтым. Яны ж не проста даюць грошы, яны прыходзяць на мерапрыемствы. Яны ўдзельнічаюць у жыцці той установы культуры, таго тэатра, таго музея, якому яны дапамагаюць. Беларускаму мецэнацтву ўжо 2 дзесяцігоддзя. На вашу думку, ці можна казаць пра перспектывы з'яўлення інстытута мецэнацтва на Беларусі? Калі заглядаць у глыбіні гісторыі, беларускаму мецэнацтву некалькі стагоддзяў, бо тыя культурныя з'явы і першыя тэатры, і драматычныя, і балетныя, і першыя бібліятэкі, яны ж з'яўляліся пры падтрымкі заможных людзей. Мецэнацтва незалежнай Беларусі сапраўды мае яшчэ не такую вялікую гісторыю. Але юрыдычныя прававыя падставы для замацавання гэтага інстытута ў нас ёсць. Уступіў у дзеянне кодекс аб культуры, дзе ёсць артыкулы, прысвечаныя спонсарству і мецэнацтву. Статус гэтых юрыдычных асоб, фізічных асоб дакладна замацаваны. Пры правядзенні нашай рэспубліканскай акцыі мы словам мецэнат называем і арганізацыі, якія з'яўляюцца з юрыдычнага боку спонсарамі культуры і прыватных асоб. Ірына Владзіміровна, што найперш улічваюць арганізатары акцыі пры ганараванні мецэнатаў? Зразумела, калі вылучаюць нашы арганізацыі сваіх спонсараў, сваіх мецэнатаў для уганаравання узнагародамі нашай рэспубліканскай акцыі, то яны улічваюць, і мы пры разглядзе улічваем такія складнікі, як і рэгулярнасць, і тэрміны аказання дапамогі, і аб'ёмы аказваемай дапамогі. Але немалаважны фактар – адносіны да той культурнай акцыі, якую ён падтрымлівае. Ці удзельнічае он у мерапрыемствах гэтай акцыі, прапагандуе ён гэтую акцыю. Але гэта зусім не значыць, што дыплома мецэнат культуры могуць быць удастойны толькі тыя арганізацыі, якія аказалі нейкую буйную падтрымку нейкаму буйному праекту накшталт славянскага базару, ці лістападу, ці Александрыі. Таксама ў гэтым годзе атрымалі свае дыпломы і прадпрыемствы, арганізацыі, якія падтрымалі культурныя праекты ў сябе ў рэгіёнах. Дабратворны ўплыў нашай акцыі пайшоў на рэгіёны, і там таксама добра усведамляюць, што надо падтрымліваць і свае праекты, свае фестывалі. Таксама будуць яшчэ ўручаны ўзнагароды ў рэгіёнах менавіта тым мецэнатам, які памагаюць сваёй мясцовай культуры, звяртаючыся да тых людзей, якія маюць такое жаданне. Заклікаю іх. Ёсць у нас шмат цікавых праектаў. Звяртацца мы будзем да іх па дапамогу. У рамках дзяржаўна-прыватнага партнёрства можна зрабіць гэтыя праекты больш цікавымі, больш разнастайнымі. Таму прыходзьце да нас, ахвяруйце на культуру, і да вас гэта вернецца. Дзякуй, Ірына Владзіміровна, за тое, што Міністэрства культуры робіць для падтрымкі адэптаў айчыннай культуры. На сёння гэта ўсё. Глядзіце калейдаскоп навін культуры не толькі на тэлеканале «Беларусь-3», але і на нашым YouTube-канале. Да сустрэчы!